Эпизод 14. Конец аповеду блатной кар'еры Александра Барана і ясевых прыгодаў. Вячэру раздавалі рана, а 6:00. Цямнела ж цяпер блізу 9:00. Вязні падстаўлялі пад адтуліну ў дзвярах медныя кацялкі і бралі суп. 9-ю камеру абслужылі, акенца зачынілі. «На полюцы нас трымаюць», — сказаў Шчупак, падыходзячы з ёмістасцю да стала. «Дбаюць пра гігіену», — дадаў Фіська. Янка залаты зуб памяшаў драўлянай лыжкай мудную баланду і сплюнуў. Паклаў лыжку на стале і адышоў у кут камеры. Там сеў на нарах побач з Баранам. «Што так не ў гуморы? Не апускай фінфу. Хвост трэба трымаць дугою, а нос дудою. Нас укокаюць, іх халера возьме. І ўсё будзе лафова». Баран глянуў на яго, нібы не бачачы, але праз хвілю прамовіў. «Хай бы ўжо не цягнулі. Не спяшайся, хутчэй бацькі ў пекла. Паспеем». Некаторыя вязні елі, а дакладней кажучы, пілі рэдкі недасолены суп. Іншыя, з'еўшы некалькі лыжак, адыходзілі ад стала. Толькі Кася Смяхотка, высокі, дзябёлы вясковы мужык, блізу 30 гадоў, сёрбаў, як ніколі нічога, вадзяністую бурду і адзін апаражняў кацялок, прызначаны для 4 зняволеных. «Гэты то заўсёды як валоў 6, — пажартаваў Фіська. У малаці яшчэ цэбрык». «Глядзіце, каб сценаў не згрыз», — выткнуўся з языком Кнот. Мужык весела і шчыра рассмяяўся. У камеры яго лічылі прыдуркаватым. Насамрэч гэта быў дабрадушны, пачцівы вясковец, які ніколі не сварыўся. Кепікі з сябе ён прымаў з зычлівай усмешкай і сам смяяўся найгучней. Здавалася, што ён не разумее, дзе знаходзіцца і што яго чакае. У турму ён трапіў з прадмесця. Акурат выязджаў з горада, калі яго спынілі 2 п'яныя салдаты. Запатрабавалі грошы. Аддаў ім усё, што меў, дробную суму. Тады вайскоўцы зажадалі каня і воз. «Не дам», — спакойна адказаў селянін. «А мы і пытацца не будзем». Вырвалі яму з рук лейцы. Адзін з жаўнераў выцяг яго ў грудзі прыкладам карабіна. Мужык вырваў яму з рук зброю і, не варухнуўшы нават брывом, забіў абодвух рабаўнікоў. Кінуў карабін на зямлю і паехаў далей. У 2 мігі яго дагнала некалькі конных бальшавікоў. Афіцэр, казак, не дазволіў яго біць і здаў міліцыянтам. Справу перадалі ўчака, а вяскоўца кінулі за краты. Ён сам не мог нават толкам расказаць, за што яго схапілі. «Ці ты сячэш, што цябе ўкакошаць?» — запытаўся ў яго Шчупак. «Ну дык і што?» — фацэтна перапытаў селянін. «Адважны, дурыла», — сказаў Фіська з павагай. «З адважных робяць падцяжкі», — уставіў Кнот. Усе палюбілі простага вясковага мужыка і далі яму мянушку Кася Смяхотка. Камера, у якую яго пасадзілі, была прызначаная для вязняў, справы якіх разглядала калегія. Сукамернікі растлумачылі гэта прасцяку. Але ён і слова забыў і адно паўтараў «цялега». «На такой цялезе далёка не заедзеш. Трэба было сваю пільнаваць», — казаў Фіська. «Дык я і пільнаваў, 2 палохкаў пусціў у расход», — адказваў Кася Смяхотка. «Не бядуй, дадуць цябе казённую з маторам», — сказаў Янка залаты зуб. «Варанок называецца». Мужык толькі смяяўся, у яго заўсёды добры настрой, прыветлівы твар, нязменны спакой спрыялі добрай атмасферы ў камеры. Блатныя жартавалі з вячэры, бо не былі галодныя. Ежы яны мелі досыць. Баран двойчы на тыдзень атрымліваў шчодрыя перадачы. Пра гэта клапаціўся Ясь. Маладзён лічыў справу свайго настаўніка гіблай, таму імкнуўся, каб той прынамсі ў апошнія дні жыцця не цярпеў ад голаду і заўсёды меў што пакурыць. Надышла ноч. Зняволеныя ўлягліся на нары, а яшчэ доўга гавэндзілі. «Вот так як вошы кусаюцца!
Хутчэй з захапленнем, чым са злосцю сказаў Касіс Мяхотка. А ты злові которую за заднія ножкі, раю Янка Залаты зуб. І зубамі яе падаконня. Вошы, як сабакі, і кусаюць за сракі, рыфмаваў Шчупак. Калі такую пагадаваць паўгода, потым і даіць можна, дадаў Фіська. А ноч сплавіла горад папялюшкай цемры. Пасля поўначы данёсся гул рухавіка. Сотні сэрцаў неспакойна здрыгануліся ў грудзях. Чорны варанок. І сапраўды аўтамабіль заехаў у турэмны двор. Звонку даляталі пакрыківанні і расейская лаянка. Потым па жалезных сходах задуднілі цяжкія крокі. Сэрцы затрапяталі яшчэ мацней. Здавалася, ўся турма прытаіла дыханне. Смерць мацала яе сваімі кашчавымі пальцамі. Праз момант пачулася тупатанне шматлікіх ног. Яны міналі камеры, у якіх людзі ціснуліся да сцен, дзе жах пашырыў зрэнкі вачэй, дзе, як у ліхаманцы, не трапляючы адзін на аднаго, стучалі зубы. Адчынілі суседнюю камеру, 10-ю. Захрыплы абыякавы голас пачаў пералічваць прозвішчы. На выхад, жыва! Нехта енькнуў. Потым было чутно шум, некія стогны. Грымнуў стрэл, потым яшчэ некалькі, якія гучным рэхам разышліся па калідорах. Янка Залаты зуб стаяў пры дзвярах, адвярнуў галаву да прыяцеляў. Варлама бралі, не даваўся. Асілак Варлам, які рукамі згінаў падкову, даўно казаў, што на Камароўку не паедзе. Калегі кепікавалі з яго. Яны ведалі, што мучыцелі прыходзяць цэлай ватагаю і дадуць рады з кожным. Яны мелі карабіны, пісталеты, а для ўтаймавання непакорных у іх былі тоўстыя даўжынёй з выцягнутую руку бізуны, сплеценыя з меднага дроту. Імі яны ламалі вязням рукі, прабівалі чарапы. Потым кідалі іх у машыну і везлі на Камароўку. Там закопвалі іх яшчэ жывымі. Бузыга корпаўся, каб быць апошнім, знарок мародзіў з выхадам. Нарэшце афіцэр паказаў на вязня і загадаў жаўнерам. «Падганіце гэтага сукінага сына!» Два чырвонаармейцы кінуліся да Бузыгі. Вязень кулаком размаджыў першаму з іх сківіцу. У другога вырваў медны бізун і падскочыў да афіцэра. Сцябаў яго па галаве і плячах. Заехаў кулаком у твар. Прагучала некалькі стрэлаў, і Бузыга больш нічога не паспеў. Яго забілі. Праз 10 хвілін варанок ад'ехаў. Турма выдыхнула. Да наступнай ночы. У шмат якіх камерах не раздзяваліся на ноч. Але дзявятка, дзе сядзелі адно зладзейская кампанія і Касціса Смяхотка, дбала пра свой гонар. Яны намагаліся паводзіць сябе нармальна. Нават жартавалі, гулялі ў карты. Але справа кожнага з іх была скіраваная ў калегію, таму любую хвіліну смерць магла сказаць ім «Прывітанне і бывай». Янка Залаты зуб нават крыху перабіраў меру, бясспынна сыпаў жартамі, весяліў Касю Смяхотку, гуляў у карты са Шчупаком, выстаўляў на паказ блатную зухаватасць. А баран маўчаў. Старшыня калегіі надзвычайнай камісіі, юрыст Александр Старцаў, брат Аліка ад аднаго бацькі, быў завалены працай. Да сваіх абавязкаў ён ставіўся адказна і заўсёды старанна вывучаў дакументы вязняў, справы якіх перадавалі на разгляд тройкі. Гэткія калегіі стварылі на загад Дзяржынскага, каб зняць нагрузку з рэўтрыбуналам і ў хуткім тэмпе пазбавіцца ад асабліва важных або цяжкіх справаў. Тройкі мелі права завочна вырашаць лёс вязняў, прасуджваць да смерці або адпраўляць пад рэвалюцыйны трыбунал ці нават скіроўваць у народны суд. Калегіі перадусім былі машынамі для вынясення смяротных пакаранняў. Гэта былі мясарубкі, з аднаго боку якіх заганялі жывых людзей, а з іншага выходзіла крывавая калатуша. Інструкцыі, на якіх грунтавалася дзейнасць калегіі, дазвалялі пасылаць на смерць кожнага, хто аказаўся за кратамі. Самым галоўным доказам віны ў тыя часы быў факт арышту.
Сёння ў рукі старшыні, які найчасцей вырашаў усё за траіх, трапіла надзвычай цікавая справа. Паперы грамадзяніна. Ён быў затрыманы на вуліцы. Пры ім знайшлі набор зладзейскіх інструментаў і зацюхомленыя, абадраныя па краях старонкі рукапісу. Затрыманага даставілі ў следчы аддзел. Там павярхоўна апыталі. Прылады канфіскавалі, а пратакол разам з далучаным рукапісам перадалі ў распараджэнне надзвычайнай камісіі. Там пастанавілі аддаць яе на разгляд калегіі. Увагу старцава прыцягнуў рукапіс рамана «Туман». Твор быў незакончаны, але ясна было, што аўтар дасканала ведае жыццё злачынцаў. Апісаныя там персанажы былі жывыя і сапраўдныя. Змест пульсаваў крывёй. Адчуваўся ў ім і боль, і змаганне за праўду. Старцаў спачатку толькі праглядзеў рукапіс нагрымзолены сціплым почыркам, потым затрымаўся на даўжэйшым урыўку. Нарэшце захапіў усе аркушы з сабою дадому і прачытаў да апошняй старонкі, на якой аповед абрываўся незакончаным сказам. Можна было дадумацца, што гэта была толькі частка запланаванай працы, напісаная шчыра і смела. Старцаў падкрэсліў чырвоным алоўкам шмат момантаў. Некаторыя з іх я зацытатаваў на пачатку гэтага рамана як эпіграф да яго. Твор выклікаў у старшыні мноства пачуццяў, часцяком супярэчлівых. Раман зацікавіў яго як юрыста і абразіў як грамадзяніна і прадстаўніка ўлады. Выбраныя сказы ён падкрэсліў 2 разы. Напрыклад, «Гэта не шакалы духу, ненасытныя і лютыя, калі адчуваюць сваю сілу, і гнюсныя ды подлыя, калі знаходзяцца ў прыніжаным становішчы. Гэта тыя, якіх пераследуе і знішчае двудушны мешчанін, баючыся іх і адначасова захапляючыся імі». Старцаў загадаў прывесці грамадзяніна на допыт. Падобныя даручэнні ён даваў крайне рэдка, толькі калі справа была незвычайна важнай або заблытанай. Пасля абеду прывялі вязня. Пра гэта даклалі старшыні калегіі. «У кабінет», – коротка адрэзаў старцаў. Грамадзяніна ўвялі 2 жаўнеры з карабінамі наперавес і сяржант з рэвальверам у рацэ. Старцаў пабачыў перад сабою сталага чалавека з сівымі растрапанымі валасамі, са шчацінаю на твары ў старым брудным адзенні. З выразу пінжака выставала шэрая ад бруду, пажаўцелая ад поту кашуля. «Развяжыце яму рукі», – загадаў старцаў. «Ён небяспечны, таварыш старшыня», – адказаў сяржант. «Я не буду паўтараць». Служака таропка кінуўся знімаць шнуркі, якія глыбока ўрэзаліся ў апухлыя запясці. Не даў рады, выняў нож і перарэзаў путы. Ён занадта спяшаўся і зрабіў гэта так няўклюдна, рызануўшы па руцэ зняволенага. «Прашу выйсці, чакаць на калідоры». Сяржант выцягнуўся. «І канвой таксама?» «Да, таксама, пачакайце там». Жаўнер і афіцэр спешна пакінулі чыстенькі, шыкоўна абсталяваны кабінет. Вязень стаяў у цемры памяшкання і спакойна расціраў далоні. «Я старшыня калегіі». «Вельмі прыемна», – спакойна і разняволена сказаў грамадзянін. Гэта прагучала крыху іранічна, хоць твар вязня застаўся сур'ёзным. «Я вывучаю вашу справу. Некаторыя рэчы мяне зацікавілі, таму я хацеў асабіста вас дапытаць». «Вы можаце гэта зрабіць у любы час. Я да вашых паслуг. Сядайце, калі ласка». «Дзякуй, пастаю. Не хачу пакідаць пасля сябе вошай на крэсле. Я сяжу даволі шмат, таму цяпер з прыемнасцю пастаю». Грамадзянін пацёр далонню павека, пакінуўшы на шчацэ пляму крыві з парэзанай рукі. Старцаў адзначыў сабе, што сітуацыя выбіла яго з каляіны. Яго раптам пачало адолеваць жаданне адаслаць пісьменніка назад у камеру. Яму было прыкра глядзець на дзіравую смярдзючую голь, на прыгорбленую цяжарам няволі постаць. Непрыемнае адчуванне ўзмацніла згадка пра вошай, гэтая кроў. Ён узяў чысты аркуш паперы, каб перарваць маўчанне, запытаў: «Ваша адукацыя?» «Універсітэт, акрамя таго павышэння кваліфікацыі за мяжой
у галіне аграноміі. Старцаў занатаваў некалькі словаў на паперы, потым адклаў асадку. «Мне ў галаве не месціцца, — сказаў ён з напускным пафасам, — што чалавек з вашай адукацыяй упаў так нізка». Грамадзянін усміхнуўся. Старцаў спаглядаў сурова і з трывогай на твары. «А мяне дзівіць, што гэта вас здзіўляе, таварыш старшыня. Гэта проста сацыяльныя змены, да якіх імкнулася вялікая колькасць ідэйных людзей цягам многіх гадоў. А цяпер нарэшце яны рэалізуюцца. Акрамя таго, я зусім не лічу, што нізка. Я думаю, што наадварот. Але гэта досыць глыбокае і складанае пытанне. А вы, таварыш старшыня, наўрад ці пылаеце жаданнем весці дыскусіі з прадстаўніком грамадскіх нізоў». Старцаў узяў асадку і пачаў гартаць акты грамадзяніна. Той з цікавасцю казелі ў вочы на яго і думаў. Выліты мангол, той прафесійны злодзей, а гэты прафесійны забойца. Пры вас выявілі камплект зладзейскіх прыладаў. Так. Чаму яны былі ў вас? Цікавілі мяне. Як інструменты для ўласнага адмысловага ўжытку? Ні ў якім разе. За ўсё сваё дармаедскае жыццё я ніколі не здзейсню крадзяжу. А нядаўна? І ў апошнія дні я жыў абсалютна сумленна. Раней праз уласную дурноту, убітую ў мяне галаву выхавацелямі, я не выступаў супраць судоў, паліцыі, пракурораў, якія самавольна пераследавалі басоту, і менавіта гэтага я цяпер найбольш саромеюся. Дык што, трэба было перашкаджаць лавіць злачынцаў? Старцаў з цікаўнасцю глядзеў на грамадзяніна. А ці трэба, вынішчваючы злачынствы, самому іх здзейсняць? Адказаў пытаннем на пытанне грамадзянін. А пасля невялічкай паўзы дадаў. Ад злодзеяў не пазбудзешся з дапамогай катаў, бо з іхняй крыві народзяцца іншыя грэшнікі, дзікія, бязлітасныя, якія зальюць свет крывёй. У інтэрнацыянале, які камуністы выбралі сваім гімнам, ёсць прыгожыя словы. Ніхто добром не дасць збаўлення, ні бог, ні цар, ні герой. І слушна. Гэта спраўджваецца цяпер. Іх можа выратаваць толькі адна сіла, найвышэйшая. Грамадзянін углядаўся некуды пад галавой суразмоўцы. Культура, толькі яна. Старцаў слухаў, узвёўшы брові, але не перапыняў. Выстаўляе свой розум на паказ, а сам гнілы інтэлігенцік з перакручанымі мазгамі. А чым можна цяпер спыніць злачынствы? Запытаўся ён цалкам спакойна. Розумам і сэрцам. Вам так здаецца. Калі на падворку поўна гною, то яго, бадай, трэба некуды перакінуць. А што рабіць жукам і чарвякам, якія на тым гноі жывяцца? Апошняе слова грамадзянін сказаў з асаблівым націскам. Грамадзянін меў і больш ёмістыя пераканаўчыя аргументы, цэлую іх лавіну. Але спахапіўся, бо на ягоную думку нельга было злоўжываць сітуацыяй безабароннага вязня ў стасунках з чалавекам, які ставіўся да яго прыязна і не важнічаў, не задаваўся сваёй уладай падчас размовы. Вы ведаеце, што вас чакае? Сур'ёзна спытаў старцаў. Ведаю, камароўка, шчыра і проста адказаў грамадзянін. Адкуль у вас такая ўпэўненасць? Вы ж лічыце сябе невінаватым. Я арыштаваны, справа ў калегіі, усё ў парадку. Працяг ведае кожнае дзіця ў горадзе, а не толькі я зняволены. Старцаў уважліва глядзеў яму ў вочы. Ягоны позірк быў халодны. У ім нельга было прачытаць ніякіх эмоцый. Хвілю памаўчаўшы, ён адазваўся. У вас будзе нейкае сацыяльнае пажаданне ці скарга? У галаве грамадзяніна закруціўся бясконцы шэраг думак. Ад зладзейскіх жартаў да фантазіі аб фраерскіх выгодах. Нарэшце ён сказаў. Вы
вы не сможаце іх выканаць. Вы так мяркуеце? Я ведаю. Неўзабаве грамадзяніна павялі назад за краты. Я сапраўды гнілы інтэлігент. Усё для прыліку. Трэба было падлабуніцца да яго троху. Нагаварыць 40 бучак арыштантаў, памахаць хвастом. Можа, і вызваліў быць, скіраваў у рэўтрыбунал. Але ён ні аб чым не шкадаваў. Адагнаў карыслівыя думкі і з цікавасцю разглядаўся па баках. Але ж які падобны да барана. Ён не мог сабе нават уявіць, што это быў уласна баранаў брат. Калі грамадзяніна вывелі з пакоя, старцаў узяў ягоную тэчку і зверху з правага боку упэўнена накрэсліў чырвоным алоўкам крыж, знак смерці. Пад ім паставіў дату, праз тыдзень, і цвёрда прыбіў пячаткай калегіі надзвычайнай камісіі. Гэтак справа грамадзяніна была ўладжаная. Чырвоны крыж пераможна і яскрава закончыў раман грамадзяніна. Туман знік у чырвонай імгле. Праз некалькі дзён старцаў зрання спазніўся на працу. Гэта здарылася ўпершыню, ён заўсёды быў пунктуальны. Але напярэдадні ён мусіў завітаць на застолле, якое арганізаваў Крывашеін з нагоды прыезду з Масквы рэвізійнай камісіі. Ён пацягнуўся туды неахвотна, не любіў каменданта і ягоных падхалімаў. Пасварыўся з жонкай, якая не хацела скласці яму кампанію. А перадусім на яе, ці хутчэй на ейны спеў, акурат і разлічваў камендант. Пры стале тостаў было аж зашмат. Госці зануды. Вярнуўся дамоў злы на ўсіх і ўсё. У дадатак яшчэ насупленая жонка патрабавала, каб яны вярнуліся ў Маскву. Яму не хацелася жыць у нудным, пазбаўленым радасці і надзеі Менску, дзе у яе не было сяброў і блізкіх людзей. Ты можаш і тут выступаць, спяваць у тэатры. Каму? Быдлу? Я бачыла, хто тут ходзіць у тэатр. Салдафоны, даносчыкі, блядэры ды п'яныя камунякі. Што за словы? Прыкусі язык. Ах, якая чулівая душа! Мамчын пестунок! Паставіла яму ў віну працу са старшынёй калегіі і паабяцала, што ўсё кіне і вярнецца да маткі. А ранкам старцаў прачнуўся з галавым болем. Сняданку не было. З'еў хлеб з маслам і паехаў на працу. На стале яго чакаў цэлы 100 стэчак да розгляду. Паліў цыгарэту і ўвесь час думаў пра жонку, якую, нягледзячы ні на што, моцна кахаў. Нарэшце ўзяўся за дакументы. Чырвоныя крыжы клаліся на іх адзін па другім. Адкрыў чарговую тэчку. Пабачыў у сярэдзіне прышпілены бланк часовага пашпарта. У яго ледзь не апанала пашчапэнка. Перад ім ляжала ягоная ўласная фатаграфія. Што за халера? Пачаў чытаць паперы. Александр Баран, шавец. Ага, Баран. Яму ўспомнілася просьба старшыні надзвычайкі Міціна, каб звярнуў увагу на справу Барана, пры магчымасці прыхільна да яе паставіўся. Старца ў глыбіні душы не любіў Міціна, лічыў яго тупым фанатыкам і выскачкам, таму заступніцтва Лобаву скосна толькі пагоршыла Баранаў лёс. Пераправерыў усё вельмі уважліва. Рэцыдывіст, узломшчык, шматразова асуджаны, уцёкі з турмы, меў пры сабе зброю. Махнуў далонню. Чырвоны аловак завіс на секунду над паперай, каб вывесці на яе кляймо смерці, выдаліць чалавека са спісу жывых, але прыняў руку. Старшыні здалося, што гэтым рухам ён выкрэсліў бы сабе сам, нахмурыў лоб. Александр, Александр, Александр. Першы, другі, трэці. Тыраны. Александр Македонскі. Гордзіяў вузел. Рука зноў завісла ў паветры. Шавец па прафесіі. І такое падабенства. Шавец. Аловак даткнуўся да шурпатай паверхні і аж скрыгатнуў, выводзячы чырвоны крыж. Старцаў сумленна выканаў свой абавязак і пазбавіўся ад шаўца, які адважыўся быць да яго падобным і насіць
тое самае імя. 16 ліпеня ў 9-ю камеру кінулі 3 новых вязняў. Гэта былі ўсе сваі: Жаба, Давідка і грамадзянін. Тут толькі Кася Смяхотка не належаў да блатных. Жабу павязалі тыдзень таму. Накрылі гінты на вуліцы. Бараніўся, але ў яго былі толькі малакаліберны браўнінг. Нашпігаваў 2 сабак кулямі, аднак не ўлізнуў. Яго самого ранілі ў плячо і лапатку. Давідка сядзеў ужо даўно. Ягоныя дакументы нейкім чынам згубіліся ў рэўтрыбунале. Толькі пад канец чэрвеня іх недзе адкапалі і скіравалі ў ЧК. Там тэчку ўпрыгожыў чырвоны крыж, а Давідку перавялі ў 9-ю камеру. Габрэй ведаў, што яго чакае, але трымаўся мужна. Калі раней плакаў пасля няўдалых уцёкаў, то цяпер з годнасцю чакаў смерці. Ён і Янка Залаты Зуб забаўлялі хлопцаў размовамі з Касем Смяхоткам, якога падахвочвалі расказваць розныя дзіўныя вясковыя гісторыі і анекдоты. Давідка сядзеў пасля абеду на падаконні і спяваў: «Калі б раптам хто сказаў, што я ўжо памру, золата і срэбра склаў бы я ў труну, насцяліў бы бархату, падаўкнуў бы шоўкам, каб шырока ў свет ішла пра мяне памоўка. Гэй ду-ду-ду-ду, гэй дураху-цаху, каб я ж ведаў час смерці, то не даў бы маху». «Я табе скажу, калі ты памрэш», – зачапіў яго Фіська. Давідка ўзняў бровы ўгору. «І калі?» «У гэтую ноч. Каб і моль пяткі паела, я не дрэйфлю. Іх таксама смерць не міне. Можа, даўжэй здыхаць будуць». І Фіська бадзёра тупаў па камеры. Выцягнуў на сярэдзіну Касю Смяхотку і, насвістваючы польку, пачаў з ім танцаваць. «Не ганяй ветру!» – сунімаў яго Янка Залаты Зуб. «У яго ў галаве вецер!» – скаментаваў Шчупак. А Фіська з Касем Смяхоткам скакалі, як на гулянцы. Баран паправіў жабе перавязку. Грамадзянін гуляў у карту, у 1000, са Шчупаком і Кнотам. Усе забівалі час, якога ў іх засталося гэтак мала, а можа, проста намагаліся скараціць чаканне. Надышоў вечар. Усе ў камеры мелі непахіснае прадчуванне, што гэта адбудзецца ў найбліжэйшую ноч. Але ніхто не панікаваў. Ні па кім нельга было пазнаць, што ён баіцца. Усе былі настроеныя рашуча і заўзята. Кожны пастанавіў смерці годна. Зрэшты, тут былі сабраныя насамрэч смелыя людзі. Сапраўды адважныя, сіла духу якіх трымала ў цуглях страх. Але ўсё ж ніводзін са зняволеных не спаў, не раздзяваўся. Ніхто нават не разуўся. Яны не думалі супраціўляцца, бо гэта і так не мела сэнсу, а толькі б развязала катам рукі, каб яшчэ больш паздзекавацца са смяротнікаў. Гадзіны міналі адна па другой. Баран, лежачы на нарах, трымаў у руцэ паўлінчыны валасы. Апошні фальшывы напамінак аб яго каханай дзяўчыне. Жыццё і тут паглумілася з яго. Некаторыя размаўлялі. Кася Смяхотка заснуў. Былі спадзевы, што ў тую ноч смерць усё ж забудзецца пра іх. Але пад раніцу завуркатаў матор. Чорны варанок запоўз на турэмны двор. Калі адчынілі дзверы, усе ўжо былі гатовыя да выхаду. Сёння бралі толькі адну камеру, 9 чалавек. Каты меркавалі, што сутыкнуцца з супраціўленнем. 9 мела кепскую славу. Таму спакой і абыякавасць вязняў былі для іх нечаканкай. Усе моўчкі выйшлі на дзядзінец. Турэмнікам звязалі за спінамі рукі мяккім дротам, потым запіхнулі ў машыну. Яны сядзелі, ляжалі і стаялі, як каму выпала. Разам з імі ехалі 12 чырвонаармейцаў, канвой, а таксама 2 чакістаў і 1 афіцэр. Чорны варанок вывалакся з турэмнай брамы ў горад, потым пакаціўся цэнтральнымі вуліцамі. Гук рухавіка змусіў сарвацца з ложкаў і прыпасці да окнаў безліч устрывожаных людзей.
На Камароўцы пад лесам калючым дротам была абгароджаная вялікая пляцоўка. Гэта быў прастакутнік з адной пярэрвай на ўезд для машын. Спачатку расстрэльвалі на адкрытай прасторы, але некалькі разоў смяротнікі кідаліся на ўцёкі, нягледзячы на рызыку. Некалькім нават удалося ўратавацца. Пасля гэтага месца расправы абгарадзілі калючым дротам. Трупы закопвалі неглыбока, часам толькі зверху прысыпалі пяском. У шмат якіх месцах з зямлі вытыркалі людскія канцавіны. Агідны пах раскладзення разносіўся далёка навокал. Ужо развіднела, калі варанок апынуўся на месцы экзекуцыі. Канваіры першымі пакінулі аўтамабіль, потым загадалі выйсці асуджаным. На запясцях ім раскруцілі дрот, каб яны маглі раздзецца. Вязні стаялі, збіўшыся ў кучу, і панура маўчалі. Янка залаты зуб дапытлівым позіркам акінуў наваколле. Збегчы ніяк не ўдасца. З машыны выкінулі 3 рыдлёўкі. «Патрэбныя 3 ахвотнікі для капання», — звярнуўся адзін з жаўнераў да зняволеных. Кася смяхотка плюнуў на далоні і першы з прыемнасцю схапіўся за рыдлёўку. Ён любіў працу, а ўжо даўно быў яе пазбаўлены. «Яшчэ 2!» Кнот і Шчупак таксама ўзялі рыдлёўкі. Чырвонаармеец, адышоўшыся ад іх на 15 крокаў, вызначыў месца магілы. «Капаць! Жыва!» Пад рыдлёўкамі захрупсцелі косці. Адзін з чэкістаў загадаў астатнім вязням раздзявацца. Асуджаныя ведалі, што нават тыя падраныя лахманы, якія яны мелі на сабе, і зношаны абутак, усё гэта будзе здабычай для іхніх катаў. Баран, распранаючыся, выняў з кішэні портак паўлінчыны валасы. Яны стаялі, як гурт сіротаў, у зношанай, бруднай, поўнай вошаў бялізні. Зябкі ранак студзіў іхнія целы. Давідка ляскаў зубамі ад халадэчы, але баяўся, каб гэтага не заўважылі ды не падумалі, што ён калоціцца ад страху. Жаба стаяў нязрушна, паважна, спакойна. На бінтах у яго выступілі цёмныя плямы крыві. Грамадзянін вінавата ўсміхаўся, нібы прасіў прабачэння ў таварыства, што з'явіўся перад ім у такім неахайным выглядзе, а ў ягонай галаве мітусіліся думкі. Не паспеў скончыць туману, шкада, але што з мяне лядашчага ўзяць? Баран увесь час разважаў пра Паўлінку. Цяпер, пэўна, спіць, але добра, што я сведае, дзе золата. Будзе мець хоць троху на пражыццё. А на ўсходзе палала заранка, яе ружовыя водбліскі падалі на дрэвы і аздаблялі зелень цёплым святлом. Неўзабаве золата і чырвань стрэлілі ўгору і, перапіваючыся, граючы, урачыста ўбралі неба ў россыпы далікатных колераў. Святло ранішняй зоркі ўпала і на групу смяротнікаў. Але зусім не ўпрыгожыла іх, яшчэ больш падкрэсліла людскую нядолю. Шэрыя, мёртвыя ўжо пры жыцці твары, вочы, якія блішчэлі, нібы ў гарачы. Парэпаныя губы. Давідка пачаў кашляць. Потым чхнуў. «Будзь здаровы і жыві 100 гадоў!» – пажадаў Янка залаты зуб. «Сплюнь, бо сурочыш!» – звярнуўся да яго Фіська. Рэшта паныра маўчала. Гэта таксама мог бы быць раздзел рамана, са смуткам падумаў грамадзянін. Чырвонаармейцы палілі махорку, харкалі. 2 з іх пасварыліся за баранавы боты. Варанок зрабіў кола па абгараджанай тэрыторыі і затрымаўся ля выезду. Перад гэтым чэкіст гыркнуў кіроўцу, каб той спыніўся. «Тррррр!» Гэта развесяліла Касю смяхотку. Ён разагнуўся і шчыра на поўны голас зарагатаў. Гэта быў некі недарэчны смех, смех дзіцяці на бойні. «Маўчаць!» Магілу выкапалі да каленаў. З зямлі вытыркаліся людскія косці. Відаць былі рэшткі бялізны. Загадалі раздзецца і тым вязням, якія капалі дол. Потым іх усіх скіравалі да насыпу побач з магілай.
Яны паволі сунулі ногі, ведаючы, што канец блізка. Першы стрэл прагрымеў у дарозе. Потым пайшлі наступныя. Чырвонаармейцы спакойна цэліліся ў людскія патыліцы, дакраналіся да іх металічнымі стваламі. Грамадзянін упаў першы. Жаба схапіўся за балючае звянечанае раней плячо, асунуўся на калені. Баран аўтаматычна кінуўся дапамагчы яму ўстаць, але атрымаў кулю ў цеме. Цяжка рухнуў на бок. Шчупака і кнота забілі на краі магілы. Жаўнеры і чэкісты рухаліся паўколам за зняволенымі і стралялі. У янку залатога зуба ўсадзілі некалькі куляў на насыпе. Давідку пакуль нават волас не ўпаў з галавы. Можа таму, што ён быў найменшы. На яго проста не звярталі ўвагі, разбіраліся з больш віднымі. Габрэй ішоў, сутаргава сціскаючы пальцы ў кулакі. Спаткнуўся на труп барана, які ляжаў на зямлі, ледзь не ўпаў. І гэта ўратавала яго ад чэкісцкай кулі, якая праляцела над галавой. Раззлаваны кат з усёй сілы даў яму выспетка нагою зад. «Ты жыдоўская падла!» Раптам Давідка развярнуўся і плюнуў крыўдзіцелю ў твар. Замахнуўся, каб ударыць, але ўпаў ад 2 трапных стрэлаў запар. А ў магіле стаяў Кася з мяхоткай і вачыма пераляканага дзіцяці глядзеў на крывавы забой. Сонца, якое цяпер усплыла з-за гарызонту, ружовымі промнямі лашчыла ягоны твар. Ён пазіраў у нямым здранцівенні. Некалькі стрэлаў зліліся ў адзіны гук. Большасць куляў трапіла ў твар, адна з іх у вока. Кася смяхотка паспеў скінуць рукі ўгору. Ён закрываў твар, нібы хацеў засланіць яго ад болю ці выцерці крывавыя слёзы. Потым асунуўся ў дол. Сонца ўзышло прыемнае, лагоднае, прамяністае, добрае. Яно несла людзям святло, цеплыню, жыццё. Гэтак загінуў баран, і памяць пра яго прамінула. Ацалелі толькі мёртвыя акты ў шматлікіх судах і турмах. І засталася бясконцая туга па ім у верным сэрцы сабакі па клічцы Мілай. Бальшавікі ўцякалі з Менска. Першымі далі драпа камісары і чыноўнікі. Запланаваная эвакуацыя ў Смаленк ляснулася, як прусакі на марозе. Шэрая колеру вошай салдацкая маса пхнулася ўсімі дарогамі на ўсход, туды, адкуль прыйшла. Палякі ціснулі з захаду. Моніч сігануў на Барысаўскі тракт. Уступіў бой з вялікім бальшавіцкім аддзелам і хоць добра ім заліў лою за скуру, але таксама атрымаў у хвост і ў грыву. З атрада, які налічваў з 500 чалавек, забілі 11 партызан, а ранілі блізу 20. У яго самога была прастрэленая левая далонь. Атрад адступіў у лясы. Моніч выслаў Яся ў горад. Хлопец мусіў як мага хутчэй даставіць ліст у Менскаму. Ясь ужо некалькі разоў выконваў такія даручэнні. Ён ахвотна сабраўся ў дарогу. Цешыўся, што пабачыць пры нагодзе настку, а таксама ўладзіць некаторыя свае справы. Заданне было пільным, і Ясь рушыў гэтай жа ноччу. А раніцай пастукаўся ў дзверы да Ўменскага. Манцёр адчыніў, і яны ўвайшлі ў сярэдзіну. Уменскі прачытаў ліст. Было заўважна, што ён знерваваўся, хмура паглядаў перад сабою са сціскаў жалезныя кулакі. Потым устаў. Зрабіў некалькі крокаў да парога, развярнуўся. «Разумееш, — пачаў ён сіпла, — ён вар'ят, кідаецца на плоткі, а тут шчупакі плывуць. І што цяпер? Я ж пісаў яму, каб ён падышоў да горада, даў сувязнога і чакаў. Усё было б наша». Крэкчучы і прыцмокваючы, ён замітусіўся па пакоі. Ясь не ведаў добра, пра што вядзецца. Здагадваўся, праўда, што Моніч дарэмна ўвязаўся ў бой замест таго, каб перамясціцца пад Менск і паводле падказак Уменскага адсекчы больш значныя сілы чырвонаармейцаў. А самае галоўнае, трэба было не дазволіць бальшавікам вывесці нарабаванае. «Сядзі тут, я цябе замкну. Вярнуся праз 2 гадзіны», — паабяцаў манцёр. «Ежа ў шафцы». «Я буду спаць». «Добра». Манцёр выйшаў.
Ясь, знеябыты пазаўчорашнім лесным маршам, дзённым боем і даволі доўгай дарогай, патрабаваў адпачынку. Калі за манцёрам бразнулі дзверы, ён лёг і адразу заснуў. Праснуўся блізу палудня. Уменскі быў ужо дома. Ён не выглядаў усхваляваным, але калі пачаў гаварыць, то стала ясна, што ў ягоных грудзях усё клякоча. «Пайду сам, не магу на гэта глядзець». Цяжка патупаў да шафы ў іншым канцы пакоя і адсунуў яе ад сцяны. У верхнюю ліштву шафы ззаду былі ўбітыя цвікі, а на іх вісела некалькі нямецкіх карабінаў і больш як дзясятак патронных стужак. Ён у похапкі зарадзіў карабін, узяў 4 патронніцы, падышоў да акна і адчыніў яго, папхнуў у бакі аканіцы. Сонечнае святло заліло пакой. Вуліцай цягнуліся бальшавіцкія абозы. Наўкол крычалі, пануквалі коней. На вазах, закладзеных цывільнымі рэчамі, ваеннымі трафеямі, ехалі чырвонаармейцы. Ясь падышоў да манцёра. «Што ты надумаўся рабіць?» Уменскі не адзвярнуў галавы. Ясь пачуў. «Чакаю прамежку, затрымаю рэшту». З глузду ўзлізнуўся, мабыць. Ясь з цікавасцю ўзіраўся на вуліцу. Туркатанне колаў сцішылася. Набліжаўся канец абозу. Толькі ўдалечыні з горкі каціліся вазы наступнага табору. Выпадкова ўзнік прамежак. Раптам манцёр, здавалася б, цяжкі і нехмяляжы, лёгка скочыў на падаконне, адтуль на вуліцу. З карабінам і патронамі схаваўся пры браме. Ясь падышоў да шафы, таксама ўзяў карабін і некалькі патронніц. Прысеў са зброяй каля акна і ўляпіў зрок налева, угору вуліцы Захар'еўскай. Адтуль выплывала чарговая калона. Хлопец саскочыў на вуліцу, яму зрабілася горача. Дзень быў спякотны, нават без слабага ветрыку. Прыгнуўшыся, Ясь перабег на іншы бок маставой. Унурыўся ў нішу пры ўваходзе ў жаночую гімназію. Гэта была досыць вялікая камяніца на рагу вуліц Садовай і Захар'еўскай. Амаль насупраць была ўязная брама на дзядзінец электрастанцыі. З горкі мкнулі вазы. Ясь пачуў вокліч манцёра. «Лупі па конях!» Ясь здабыў у Моніча ў лясах добры досвед абыходжання са зброяй. Ён уважліва прыцэльваўся і страляў, крыху выгінаючыся са свайго сховішча. На іншым баку вуліцы манцёр зладжана зараджаў карабін, цэліўся, страляў. Першы воз, які ад'язджаў з гары, памчаў уніз па стромым схіле. У палове спуску конь адскочыў улева на ходнік і ўпаў. Калёсы перавярнуліся. З іх пазвальваліся жаўнеры. Другі воз мінуў першы, які перакрываў па вуліцы, і панёсся долу. У шалёным тэмпе ён мінуў манцёра ды Яся і з грукам ускаціўся на мост праз Свіслач. Толькі ён адзін і ўвільнуў. Цяпер вуліцу загарадзіла некалькі перавёрнутых фурманак і конскія трупы. Наступная частка абозу затрымалася. Бегалі людзі. Кіравалі калёсы направа ў аб'езд, каб пазбегнуць абстрэлу. Побач з Ясевай галавой куля ўдарыла ў тынк і засыпала яму твар пабелкай. Ён ацёр твар ды лоб і глыбей усунуўся ў нішу. З гары пулялі ўсё часцей. Бальшавікі спрабавалі ліквідаваць барыкаду з вазоў і конскіх трупаў. Ясь і манцёр гасілі па іх, рупячыся ім усяляк перашкодзіць. У пэўны момант Ясь заўважыў, што манцёр абапёрся спінаю аб сцяну дома, з-за рога якога страляў. Паволі ён ссоўваўся долу, потым заваліўся на брук і застыў без руху. Ягоныя рукі былі раскінутыя ў бакі. Больш ён не зварухнуўся. Ясь хацеў перабегчы вуліцу і праверыць, што з Уменскім, але зразумеў, што яму ўжо ніхто не дапаможа. Другі Ясёў настаўнік пайшоў з жыцця. Ясь яшчэ старанней схаваўся ў нішы, страляў у кірунку барыкады. Ён браў на мушку людзей, якія там кешкаліся, спрабуючы расцягнуць завалу. Яны не ведалі, з кім сутыкнуліся, наколькі вялікая гэта сіла,
Частка абозу павярнула направа, каб па вуліцы Вясёлай аб'ехаць неспадзяваную перашкоду. Іншыя пакуль чакалі. Ясь не пераставаў пуляць. Яму і ў галаву не прыходзіла, што ён не справіцца, што ён мусіць уцякаць, пакуль гэта магчыма. Пот заліваў яму твар, у горле перасохла. Ён увесь быў праглынуты стралянінай. Усю яго ўвагу скраў азарт. «Не дам разабраць барыкаду!» – шаптаў маладзён. Кулі штораз часцей свісталі побач з ім. Раптам цэлячыся, ён адчуў, што нехта ўдарыў яго ззаду. Уздрыгнуў, адвярнуўся. Нікога за ім не было. Адчуў слабасць ва ўсім целе. Ногі пачалі падгінацца. Толькі праз нейкі момант ён зразумеў, што яго ранілі. Пацягнула на ланіты. Кінуў карабін і пакульгаў прэч. Завярнуў за рог будынка на вуліцу Садовую. Звінела ў ушах, перад вачыма лёталі цёмныя плямы. Ён упаў на ходнік. Поўз у бок брамы. Інстынктыўна імкнуўся схавацца як мага далей. Неяк завалаклося ўсхлеб. Там панаваў халадок, і хлопцу зрабілася крыху лягчэй, але яго мучыла пякельная смага і нясцерпна балела раненая нага. Ясь ляжаў на спіне, прыслухоўваўся. Стараўся зразумець, што дзеецца звонку. У той дзень, 9 жніўня 1919 года, польскія войскі выцеснілі бальшавікоў з Менску. Горад уздыхнуў з палёгкай.